Моцныя рэгіёны – прыярытэт сацыяльна-эканамічнага развіцця краіны. Дмітрый Алейнікаў акцэнтаваў увагу на тым, што комплексны падыход да дабрабыту насельніцтва, раўнамернае развіццё тэрыторый, недапушчэнне разрыву паміж горадам і вёскай, сталіцай і рэгіёнамі – асноўныя задачы ўнутранай палітыкі краіны. Эканоміка рэгіёну з кожным годам прыбаўляе, і ў нафтавай галіны важкі ўклад. В нашей компании 63 вида экономической деятельности. У нас абсолютно оцифрованы все виды бизнеса, от цифрового месторождения до управленческих принятия решений и автоматизированных программ. И в данном случае мы, конечно же, внедряем программы импортозамещения как в нефтесервисе, в сырье, в оборудовании, так и в агропромышленном комплексе. Мы уже спокойно реагируем на такие должности ведения, как агрокибернетика. И для нас это самостоятельный вид бизнеса. Пасля асноўнага дакладу сустрэча працягнулася ў фармаце адкрытага дыялогу. Удзельнікаў цікавіла роля Гомельшчыны ў сацыяльна-эканамічным развіцці краіны, добраўпарадкаванне рэгіёна и эффективность профориентации. Сегодня состоялась интересная встреча с заместителем председателя областного исполнительного комитета, и действительно затронуты важные аспекты как социальной, так и молодежной политики. Нам много было доведено, что уже сделано в этом направлении и что же нас ждет. Встреча позволила задать интересующие нас вопросы молодежи, и как раз-таки это и есть ценность открытого диалога. Ход спраў у рэгіёне не павінен быць за заслонай таямніцай. Менавіта гэтую мэту і ставіць інфармацыйна-прапагандысцкія групы на чале з кіруючымі асобамі. Адкрытая размова дазваляе даведацца пра рэальную абстаноўку і атрымаць самую поўную інфармацыю.